Размовы з айцамі на хвалях радыё Марыя. Хвала Христу! Шчыра вас вітаю, дарагія радыёслухачы, таксама гледачы нашага YouTube-канала Радыё Марыя, на чарговай перадачы з цыклу «Размовы з айцамі» на катэхезе. Вітаю вас я, ксёндз Павел Эйсмант, вядучы, за гукарэжысёрскім пультам Марына Сабалеўская. Зноў крочым шляхам вучэння тых, якія спасціглі праўды веры, якія знаходзяцца таксама спісаныя ў святым пісанні і якія яны атрымалі ад Езуса Хрыста і ягоных вучняў і пераказалі ажно далей да тых нашых сённяшніх тэолагаў, біскупаў, якія асаблівым чынам, канешне ж, святога айца, якія асаблівым чынам адказныя за захаванне гэтага дэпазіту веры. У адвенце мы асабліва ушаноўваем найсцейшую панну Марыю, таму памолімся праз яе заступніцтва на пачатку нашай катэхезы. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Благаслаўлёная тымі жанчынамі, благаслаўлёны плод у лоне твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Сёння мы пераносімся ў іншы геаграфічны раён, ужо это не будзе ўсход, але, так скажам, захад, на Апенінскі паўвостраў, які сваімі абрысамі вельмі падобны на бот. Ну, але не той бот, пра які падумала маладзёж, моладзь нашая, праўда, якая сядзіць у камп'ютары, разумеецца, у новых тэхналогіях і ведае, што абазначаюць гэтыя ўсе боты. Наша размова ўвогуле ідзе пра Італію. Мы пазнаёміліся з італійскімі айцамі, пісьменнікамі касцёла 4-5 стагоддзя, і шэраг гэтых айцоў адкрые святы Амброзій, біскуп Медыялану, горада, які сёння з італьянскай мовы называецца Міланам. Амброзій Медыяланскі нарадзіўся каля 339 года ў Трыры, у арыстакратычнай хрысціянскай сям'і рымскага паходжання. Яго бацька займаў вельмі важную пасаду ў дзяржаўнай адміністрацыі, бо ён кіраваў Іспаніяй, Галіяй, Брытаніяй у якасці прэфекта прыторыі. У Амброзія былі старэйшыя за яго сястра Марцэліна і брат Сатыр, на якога ён быў так падобны, што іх нават часам блыталі паміж сабой. Пасля заўчаснай смерці бацькі маці вярнулася ў Рым з 3 дзецьмі. Амброзій атрымаў грунтоўную класічную, філасофскую, рытарычную і юрыдычную адукацыю. То бок ён добра ведаў грэчаскую мову і літаратуру, быў вельмі адукаванай асобай. Фізічна непрывабны, бо ён быў чалавекам нізкага росту, кволага целаскладу, слабога голасу, да таго ж яшчэ быў брыдкі з твару, што ніводная дзяўчына на яго не заглядалася. Але тым не менш ён вылучаўся велічу духа, энергіі і сілай характару. Ён быў далікатны, чулы і сарамлівы ад прыроды. Сур'ёзны ўплыў на яго рэлігійнае станаўленне аказала руплівая пабожная маці, а таксама сястра Марцэліна, якая абрала аскетычнае жыццё, прыняўшы вэлюм кансакраванай дзевы каля 353 года з рук папы Ліберыя. Каля 370 года Амброзій стаў кіраўніком правінцыі Лігурыя-Эмілія са сталіцай у Медыялане. У 374 годзе, пасля смерці біскупа медыяланскага Аўксэнцыя, успыхнулі спрэчкі паміж католікамі і арыянамі, звязаныя з абраннем новага біскупа. Амброзій, спрабуючы навесці парадак, грамадскі парадак, аказаўся ў святыні ў момант выбараў біскупа. Яго аўтарытэт тады быў настолькі вялікі, што народ яго абвясціў біскупам Медыялана, хоць ён быў тады толькі катэхуменам, нават не быў ахрышчанай асобай, не быў хрысціянінам яшчэ тады. Паводле легенды, нейкае дзіця, якое знаходзілася ў гэтым храме, усклікнула «Амброзій біскуп». Пасля працяглага супраціву ён усё ж такі прыняў гэтае абранне, паводле пажадання імператара Валентыніяна II і з адабрэння біскупаў.
30 лістапада 374 года прыняў хрост, а праз 8 дзён у нядзелю 7 снежня быў пасвячаны на біскупа. Ён раздаў сваю маёмасць бедным, практыкуючы адгэтуль строгі аскетызм. Ён запаўняў вялікія прабелы ў сваіх тэалагічных ведах, дзякуючы святару Сімпліцыяну. Бо яму патрэбна было шмат папрацаваць. Як кажуць, з карабля на бал трапіў адразу. Таму веды ягоныя ён вельмі хутка, скажам так, удакладняў, дапаўняў, так скажам, навёрстваў тое, што было упушчана. І вось, Амброзій прыняўся грунтоўна знаёміцца з Бібліяй і творамі айцоў касцёла, асабліва Арыгена і Базыля Вялікага. Чытаў таксама творы класічных аўтараў, у тым ліку Філона Александрыйскага, Плоціна і Парфірыя. Ён рупліва дбаў аб адзінстве касцёла і чысціні веры, рашуча супрацьстаючы шырока распаўсюджанаму тады арыянству, з якім вёў бязлітасную барацьбу. Ён быў заўсёды адкрыты на патрэбы сваіх вернікаў, якія мелі да яго бесперашкодны доступ 24 гадзіны ў суткі, 7 дзён на тыдзень. Ён супраціўляўся ўмяшальніцтву свецкай улады ў справы касцёла, абвяшчаў свае знакамітыя прынцыпы на ўвесь свет. Імператар у касцёле, а не панад касцёлам. Гэта ўзята з ягонай прамовы нумар 36. Далей, імператару належаць палацы, біскупу касцёлы. З ліста 76. Яго ідэалам была такая дзяржава, у якой касцёл і свецкая ўлада падтрымлівалі адзін аднаго, захоўваючы сваю аўтаномію. Прызнаны і паважаны пры двары, ён аказаў значны ўплыў на імператара Грацыяна, які панаваў у гадах 367-387, і таксама Валентыніяна II, 375-392. Дзякуючы намаганням Амброзія, імператар Грацыян, напрыклад, у 382 годзе прыбраў з залы паседжанняў рымскага сената алтар багіні перамогі Вікторыі, які быў сімвалам язычніцкай рэлігіі. Супрацьпастаўляючыся еретыкамі габрэям, Амброзій захоўваў талерантнасць, рашуча адмаўляючыся ад гвалтоўнага навяртання. Ён не быў прыхільнікам навяртання людзей сілай, так скажам, агнём і мячом. Ён усё ж такі клаў націск на перакананне, на добраахвотнае прыняцце веры. Па гэтай, напрыклад, прычыне ён таксама асудзіў выкананне смяротнага прысуду на еретыку Прысцыліяне. У 386 годзе ён выступіў супраць рэгенткі Юстыны, якая спрабавала ўзвесці на біскупскі трон у Медыялане замест Амброзія арыянскага біскупа Аўксэнцыя і патрабавала, каб каталікі аддалі яму яшчэ адну са сваіх святыняў. Амброзій разам з вернікамі і біскупамі, якія з'ехаліся ў гэты час на сінод, зачыніўся ў святыні, выкарыстоўваючы пасіўны супраціў. Для захавання малітоўнага засяроджання ён прапанаваў прысутным антыфанічны спеў псальмаў і гімнаў, якія сёння шырока выкарыстоўваюцца ва ўсходнім касцёле. Варта дадаць, што з гэтага часу гэты звычай быў таксама пераняты ў літургіі заходняга касцёла. Святыня, нягледзячы на некалькі дзён аблогі імператарскай арміі, усё ж такі засталася ў руках каталікоў. Амброзій праславіўся таксама як выдатны прапаведнік. Яго казанні аказалі вялікі ўплыў на духоўнае перамяненне так вельмі вядомага нам айца касцёла святога Аўгустына. У 387 годзе будучы біскуп Гіпонскі быў ахрышчаны біскупам Медыяланскім. Ён лічыў, што прытрымлівацца маральнага закону гэта абавязак усіх людзей без выключэння. Няважна, ці гэты чалавек хрысціянін ці не, ці вызнаўца, можа, нават нейкай іншай, нават язычніцкай рэлігіі. Ён павінен выконваць маральны закон. Яму хапіла мужнасці папракнуць імператара Тэадозія,
калі ў 390 годзе той загадаў забіць некалькі тысяч тэсаланікійцаў, якія сабраліся на цыркавых гульняў у якасці помсты за забойства некалькіх імперскіх чыноўнікаў. Ёсць звесткі, што гэтая помста гэта было ажно 7 тысяч забітых тэсаланікійцаў. Такі жорсткі быў гэты, як аказваецца, хрысціянскі імператар. Вядома, з гэтым нельга было мірыцца увогуле. Тады Амброзій прымусіў імператара, калі ён праязджаў праз Медыялан, бо там таксама быў ягоная такая вось рэзідэнцыя, здзейсніць публічнае пакаянне. Вельмі тактоўна, захоўваючы, скажам так, такт і этыку ў адносінах, этыкет у адносінах да імператара, звяртаючыся да яго, скажам так, без эмоцый, але ўсё ж такі змусіў яго да таго, што яму трэба, бо ён мае над ім, як над хрысціянінам, духоўную ўладу, пакаяцца публічна. Калі ён забіў публічна 7 тысяч людзей, то няхай цяпер ён будзе як грэшнік і не ўваходзіць у святыню. Некаторыя гісторыкі лічаць, што такое стаўленне Амброзія – гэта вось яго такая моцная зацятасць дзеля абароны веры і маральнасці. Выратавала заходні касцёл ад цэзарапапізму, які меў месца на ўсходзе. Гэтым таксама тлумачыцца папулярнасць культу Амброзія ва ўсходнім касцёле. І мы бачым, што з-за гэтага цэзарапапізму ўсё ж такі трэба прызнацца, што ўсходні касцёл ад пачатку фарміравання гэтых вось розніц паміж двумя гэтымі рэгіёнамі ўсё ж такі ён больш, нашмат больш, чым заходні касцёл, падлягаў пад уладу таго чалавека, які кіраваў на месцы, свецкага чалавека. Амброзій памёр 4 красавіка ў Вялікую пятніцу 397 года. На яго пахаванні, якое адбылося ў сам Вялікдзень, апроч вернікаў былі таксама язычнікі і габрэі. Такі ён меў вось аўтарытэт. Амброзій быў перш за ўсё руплівым душпастарам. Яго пастырскі ўплыў распаўсюджваўся на ўсіх людзей без выключэння. Ён звяртаўся са сваімі пастырскімі заклікамі да біскупаў, святароў, дыяканаў, паннаў, удоваў, сужанцаў, бацькоў, імператараў, габрэяў, язычнікаў і еретыкоў. Вось такі доўгі шарах. Цяпер творчасць Амброзія. У першую чаргу яна была звязана з яго душпастырскай дзейнасцю. Дарэчы, нядаўна азначалі 7 снежня ягоны літургічны ўспамін. Ён перш за ўсё быў душпастарам. Практычна падыходзіў да таксама фармулявання праўдаў веры і сваё вучэнне заўсёды звязваў з практыкай жыцця. Па гэтай прычыне амаль ва ўсіх творах выступае маральная, аскетычная і катэхетычная тэматыка, а не толькі тэалагічная. Амброзій карыстаўся вельмі часта з дасягненняў грэчаскіх аўтараў, такіх як Атаназія Вялікага, Базыля Вялікага, Дыдыма Александрыйскага, Кірыла Єрузалімскага, Грыгорыя Назіянскага і Філона Александрыйскага, дзякуючы якім у значнай ступені пераказаў дасягненні ўсходняй тэалогіі заходняму касцёлу. Традыцыйна мы дзелім ягоныя творы на 6 груп: дагматычная, маральна-аскетычная, экзагетычная, прамовы, лісты і гімны. Падчас сённяшняй перадачы мы, на жаль, не зможам ахапіць увагай усе гэтыя напрамкі, але разбяром толькі 2. Першыя з іх, то бок дагматычная і маральна-аскетычная, пакінуўшы усе астатнія на нашу чарговую перадачу. Дык вось, дагматычныя творы, у якіх ён тлумачыць прынцыпы каталіцкай веры, асуджаючы памылкі арыянаў, апалінарыстаў і навацыянаў. Гэта наступныя творы. «De fide ad Gratianum» ці «Аб веры». У 5 кнігах
прысвечаных імператару Грацыяну, якога ён хоча абараніць ад арыянскіх памылак. Бо вядома, што паміж каталікамі і арыянамі заўсёды існавала нейкая такая вось вайна, такая вось барацьба за тое, каб схіліць на сваю сторону менавіта уладара, імператара, каб ён спрыяў развіццю менавіта таго ці іншага накірунку, скажам так, да, ці сапраўднай хрысціянскай веры, ці фальшывай веры. І вядома, што у 4 стагоддзі праз усё стагоддзе да самага канца гэтая барацьба шла з пераменным поспехам. І толькі напрыканцы стагоддзя адзначыўся ўжо менавіта гэты вось апошні момант, апошні акорд перамогі ўсё ж такі нікейскай веры, нікейскай хрысціянскай веры. Далей, наступны ягоны дагматычны твор аб Духу Святым, «De Spiritu Sancto», выбачаюся, які з'яўляецца мадыфікацыяй трактата Дыдыма Александрыйскага пад той жа назвай. Гэты твор мы ўжо разглядалі. Далей, аб таямніцы уцелаўлення Пана, па-лацінску у арыгінале гучыць «De Incarnationis Dominice Sacramento», у якой ён палемізуе з памылковым вучэннем апалінарыстаў. Прыпомню толькі, хто такія апалінарысты. Заснавальнікам быў Апалінарый, ён абвяшчаў, што для Хрыста немагчыма быць у поўні чалавекам. Што гэта значыць? Паводле яго вучэння Хрыстус меў толькі 2 чалавечыя часткі, душу і цела, а яго розум замяніў боскі логас. Бо калі б Хрыстус паводле Апалінарыя меў чалавечыя думкі, не боскія, а чалавечыя, то тады зноў жа яны аўтаматычна павінны былі быць грэшныя, бо чалавек гэта грэшная істота, што несумяшчальна з боскасцю Хрыста. Далейшы твор Амброзія аб містэрыях, «De Mysteries», і таксама вельмі, скажам так, блізкі, роднасны гэтаму твору аб сакраментах, «De Sacramentis». Гэта 2 розныя творы на адну і тую ж тэму, скіраваныя да новаахрышчаных, то бок неафітаў. Твор аб містэрыях прадстаўлены ў выглядзе тэалагічнага трактата, у якім захавана старанная літаратурная форма і утрымлівае, абапіраючыся на святым пісанні, глыбейшае абгрунтаванне абрадаў хросту і эўхарысты. Твор аб сакраментах – гэта збор 6 казанняў, запісаных стэнографамі і аўтарызаваных Амброзіем. Далейшы твор тлумачэння сімвала веры, «Explanatio Symboli», змяшчае лекцыю аб вызнанні веры для кандыдатаў да хросту. То бок, ужо канкрэтнае вызнанне веры, сфармуляванне у адным тэксце, у адным вызнанні праўдаў веры. Далейшы твор аб пакаянні, «De Penitentia», адстойваў права касцёла на прабачэнне грахоў, супраціўляючыся навацыянскаму рыгарызму. Аднак наш аўтар дапускае магчымасць толькі аднаго пакаяння пасля хросту. То бок ён быў супраць рыгарызму, што ўвогуле нельга прадастаўляць магчымасць пакаяння. Але каяцца можна толькі 1 раз. Мы памятаем, што гэтая спрэчка разгарнулася яшчэ ў 4 стагоддзі за часоў жыцця Кіпрыяна Карфагенскага, калі існавала праблема так званых лапсі, упадшых хрысціянаў, якія менавіта ў гэты самы час пасля пераследу здрадзілі веру. То бок, або зрабілі сабе, скажам так, такія бумажкі аб ахвярапрынашэнні язычніцкім багам, пад прымусам, вядома. Або таксама, насамрэч, прыносілі ахвяры. А гэта, вядома, была здрада Хрыста. І тады менавіта там таксама пастанавілі, што трэба прыняць на ўлоне касцёла пасля вельмі доўгага пакаяння. Але прыняць. І толькі 1 раз можна было пакаяцца. Другі раз ужо ўсё.
Далей маральна-аскетычныя творы, гэта другі такі вось раздзел ягонай творчасці Амброзія. Наш аўтар Амброзій з'яўляецца аўтарам першага перад нават Тамашам Аквінскім апрацавання хрысціянскай этыкі. Яго любімы ідэал, якому ён прысвячае шэраг твораў, гэта дзявоцтва, то бок дзявочае жыццё, паненства, жыццё ў чысціні для дзеваў, для паннаў. І вось першы ягоны твор аб абавязках духавенства, хоць можна крыху ён адбягае ад гэтай асноўнай часта тэматыкі, якая часта сустракаецца у ягоных творах, але таксама з'яўляецца вельмі важнай. De officiis ministrorum, аб абавязках духавенства. Перш за ўсё гэты твор звернуты да духавенства і напісаны па ўзоры філасофскага трактата Цыцэрона De officiis. Паводле размяшчэння матэрыялу, таксама стылю і аргументацыі. Гэты твор у 3 кнігах. Цыцэрон чэрпае прыклады з рымскай гісторыі, Амброзій замяняе іх біблейскімі ўзорамі. Гэты твор уключаны ў лік найбольш вядомых твораў Амброзія, дзе аўтар спрабаваў перанесці ідэалы стоікаў на хрысціянскую глебу. І гэты твор меў значны ўплыў на развіццё ідэалу хрысціянскага выхавання на працягу стагоддзяў. У творы разглядаюцца наступныя цноты. Па-першае, гэта маўчанне. І цяпер я цытую нашага аўтара. Чаму мы павінны навучыцца перш за ўсё як не маўчанню, каб мы маглі гаварыць так, каб мае ўласныя словы не асудзілі мяне перш, чым яны вызваляць чужыя словы. Бо напісана: паводле слоў сваіх будзеш асуджаны. Навошта ж табе так паспешліва, калі прамаўляеш нешта, падвяргаць сябе небяспецы асуджэння, калі ты можаш быць у бяспецы, захоўваючы маўчанне. Я бачыў, як шмат заграшыла сваёй мовай, але толькі той ці гэты маўчаннем. Таму ўмець маўчаць цяжэй, чым гаварыць. Я ведаю, што найчасцей людзі гавораць, бо не ўмеюць маўчаць. Рэдка бывае, каб хтосьці маўчаў, бо думае, што словы яму ні ў чым не дапамогуць. Значыцца, той мудры, хто здольны маўчаць. Нарэшце і Божая мудрасць сказала: «Пан даў мне натрэніраваны язык, каб я ведаў, калі мне гаварыць». І таму слушна мы лічым мудрым таго, каго пан навучае, пры якіх абставінах ён павінен гаварыць. Таму трапна кажа святое пісанне: мудры чалавек будзе маўчаць аж да адпаведнага моманту. Наступная цнота – гэта прыгажосць. І так аўтар наш кажа аб прыгажосці. Такім чынам, прыгажосць – гэта тое, што праяўляецца навонкі. І яна можа быць дваякая. Бо існуе як бы агульная прыгажосць, якая распаўсюджваецца на ўвесь спектр маральнага дабра, і яна бачна як бы ва ўсіх яго сферах. Ёсць таксама асаблівая прыгажосць, якая ззяе ў нейкай яго частцы. Гэтая агульная прыгажосць ёсць тады, калі чалавек ва ўсіх сваіх паводзінах захоўвае ў прыгожай гармоніі заўсёды аднолькавае стаўленне да ўсяго і павагу да агульнага маральнага дабра, калі ўсё яго жыццё ідзе ў адпаведнасці з гэтай прыгажосцю і ні ў якім разе ёй не супярэчыць. Асаблівая прыгажосць праяўляецца кожны раз, калі мы, дзейнічаючы ўвогуле паводле норм маралі, робім нейкі неардынарны учынак. Пры гэтым заўваж, што жыць у адпаведнасці з прыродай прыгожа, а насуперак прыродзе ганебна. Характар і знешні выгляд нам вызначае сама прырода, з чым мы павінны лічыцца. Няхай жа і мы захаваем яе нявіннасць і, прыняўшы, не пераробім яе праз нашае беззаконне. Ты бачыш гэтую агульную прыгажосць у прыгажосці часовага свету, які стварыў Бог. Але ты сустракаеш прыгажосць таксама ў яго частках, бо калі Бог стварыў святло і аддзяліў дзень ад ночы, калі ўмацаваў скляпенне нябеснае, калі аддзяляў сушу ад мора, калі ён загадаў свяціць сонцу, месяцу і зоркам на зямлю,
прызнаў, што кожнае ягонае стварэнне добрае. Такім чынам, гэтая прыгажосць, бачная ў паасобных частках, таксама выпраменьвалася з усяго свету, што пацвярджаецца наступнымі словамі мудрасці. Я была той, якую ён ухваліў, калі радаваўся, убачыўшы гатовы круг зямлі. Падобным чынам, у будове чалавечага цела паасобныя члены прыемныя для вока, але іх узаемнае размяшчэнне, як правіла, больш цудоўнае, калі мы паглядзім, як яны дапаўняюць адзін аднаго і складаюць гарманічнае цэлае. Далей. Прыгажосць мудрасці. Гэта як асобная цнота выдзяляецца аўтарам. Цытую зноў Амброзія. «Хто адважыцца надаць твару як бы ўзор прыгажосці, а потым, дадаўшы звярыныя рысы і драпежныя кіпцюры, сапсаваць прыгажосць галавы? Бо такая цудоўная чароўнасць цнотаў, а асабліва прыгажосць мудрасці, аб чым сведчаць некалькі месцаў Святога Пісання. Таму што яна прыгажэйшая за сонца і ўсе сузор'і. У параўнанні са святлом яна атрымае перавагу, бо пасля яго прыходзіць ноч, але зло не пераможа мудрасць». Мы казалі пра яе прыгажосць і спасылаліся на сведчанне Святога Пісання. Нам застаецца яшчэ паказаць на падставе аўтарытэту гэтага пісання, што яна не мае нічога агульнага з заганамі, але непарыўна звязана з іншымі цнотамі, бо ёсць у ёй дух красамоўны, беззаганны, упэўнены, святы, любячы дабро, праніклівы, дух, які распаўсюджвае дабрачыннасць, добры, спакойны, бяспечны, магутны, які ўсё прадбачыць. І крыху далей. Яна вучыць умеранасці і разважлівасці, справядлівасці і мужнасці. Вось так. Далейшы ягоны маральна-аскетычны твор аб паннах. І тут ужо пайшло выразнае, праўда, экспанаванне, высоўванне наперад менавіта гэтай цноты дзявоцтва. Аб паннах, де Віргінібус, прысвечаны напісаны па просьбе сястры роднай Марцэліны, якая для Амброзія была жывым увасабленнем ідэалу дзявоцтва. Гэты твор размяшчае практычныя парады для паннаў, пасвячаных Богу. Далей твор, які ўжо ў самой назве мае гэтую цноту. Аб дзявоцтве, де Віргінітате, з'яўляецца дадаткам да папярэдняга твору. Далейшы твор аб удовах, де Відуіс, змяшчае інструкцыю аб захаванні цнатлівасці ў стане удаўства. Бо удовы яны чымсьці падобныя ўсё ж такі, да, паннаў. Бо яны ўжо мужа не маюць. Мелі, але цяпер не маюць. Далейшы твор на аблачэнне панны, де інституцыёне Віргініс. Верагодна, з'яўляецца гэта прамовай з нагоды прынясення прысягі дзявоцтва нейкай Амброзіі. Бачым, праўда, імёны сугучныя Амброзія, якая была сваячкай аднаго з біскупаў. Аўтар паказвае Марыю, Маці Божую, як узор дзявочай дасканаласці. Ён абвяргае памылковае вучэнне Баноса Сардыцкага, нейкага, аб дзявоцтве Марыі пасля родаў, абараняючы вучэнне аб вечным дзявоцтве Марыі. Далейшы ягоны твор заахвочванне да дзявоцтва «Эксхортатіо Віргінітатіс». Гамілія прамоўленая ў Фларэнцыі ў 393 годзе з нагоды пасвячэння касцёла. Гэта гамілія усхваляе зноў жа цноту дзявоцтва. Гэта апошні з 5 твораў аб дзявоцтве. Бачым, пенталогія такая. Ажно 5 твораў прысвечана толькі адной гэтай ось цноце, якой так захапляўся наш аўтар. Яшчэ адзін твор аб Іллі і посце, де Елія эт Еюніо. Насуперак назве аб Іллі, Амброзій не звяртае асобай увагі на прарока старазапаветнага Іллю, але заахвочыў перш за ўсё да посту і асуджае п'янства. Вось так. Гэта пакуль што ўсё на сёння. Працяг будзе.
як дасць Бог дажывем у наступным новым 2022 годзе. А цяпер традыцыйная гісторыя, якая заключае ў сабе мудрасць айцоў, пустэльнікаў. Дык вось, нейкі чалавек спытаў аднаго старца: «Чаму, калі я сяджу ў маім жытле, маё сэрца блукае паўсюль?» Адказаў яму старац: «Таму што хворыя твае знешнія пачуцці, зрок, слых, нюх і мова. Калі ж ты накіруеш іх дзейнасць да чыстасці, то твае ўнутраныя пачуцці будуць у спакоі і здароўі». Добрая рада, праўда? Напрыканцы нашай радыёперадачы аддамо сябе пад апеку Найсвяцейшай Багародзіцы. Тваёй абароне аддаемся, святая Багародзіца. У нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебна і благаслаўлёна. О пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша. З сынам сваім нас паяднай, сыну свайму нас даручай, сыну свайму нас аддавай. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амин. Разам з вами, чакаючы прыйсця Божага нараджэння, дазвольце, дарагія радыёслухачы і гледачы, пажадаць вам ужо цяпер плённа перажыць гэты святы час адвенту і сапраўды сустрэць у сваім доме нованароджанага збаўцу Езуса Хрыста. Ён жыве ў нашых бліжніх і хоча таксама пасяліцца ў нашых сэрцах. Давайце дазволім яму гэта зрабіць. Жадаю вам радасных святаў Божага нараджэння і шчаслівага новага 2022 года. Да новых сустрэч. Хвала Хрысту. Размовы з айцамі на хвалях радыё Марыя.